Месца жанчыны на кухні? Не ведаю. Прынамсі, раней так не думалі. Глядзі, я разумею тое, што цяпер гэты будынак не выглядае неяк суперрадыкальна, але ў 1930 гэта быў сапраўдны шок. Фабрыка кухня знаходзіцца прама за маёй спінай. Ідэя была простай – вызваліць жанчын ад трэцяй змены на кухні, зрабіўшы харчаванне вельмі простым і дасяжным для кожнага чалавека, а галоўнае – па-за межамі ўласнай кватэры. Будынак пачалі будаваць 8 сакавіка 1930 года. Сімвалічная дата барацьбы за жаночую эмансіпацыю ад кухоннага рабства. Фабрыка кухня адкрылася ў 1935 са сталовамі, більярднай з буфетам, рэстаранам са сцэнай і летняй тэрасай, а таксама школай танца. У 1970-е гады там адкрылася рэстарацыя «Папараць-кветка». З канца 2010-х будынак рэстаўраваны. Цяпер у ім размяшчаюцца офісы. Як вы бачыце, звонку цяпер мала чаго цікавага можна знайсці, ды і канцэпцыя сама не прыжылася, але, можа быць, зараз ёй трэба даць другі шанец? Дзеліцеся ў каментарах вашымі думкамі.